задонатили мне 1000 евро. И ждете мощного удара по лукашизму через 3 недели. У каментарах у сацыяльных сетках многія людзі адзначаюць, яны не гатовыя фінансаваць падобныя праекты. Маўляў, невядома, што такое удар па рэжыме, калі няма нават плану. Гэтак палітолог і ўдзельнік руху «Вольная Беларусь» Павел Усаў лічыць, што Ціханаўскі, цытата, выказвае крыўду там, дзе трэба паказаць лідарства. Ён падкрэслівае, беларусы не раз даказвалі здольнасць да салідарнасці, збіраючы сотні тысяч долараў для палітвязняў, беларускіх добраахвотнікаў, што бароняць Украіну, і для цяжкахворых. Мяркую, што на гэтым кар'ера Ціханаўскага і Ціханаўскай скончылася. Магчыма, у гэтым і была задумка ўладаў. Гэта ж трэба так прынізіць беларусаў тым, што яны не купіліся на відавочную чарговую авантуру. Карацей, гэта новы свет, гэта новы сумны свет, у якім вы не ведаеце беларусаў, а яны не ведаюць вас. Давайте для пачатку пазнаёмімся, а ўжо пасля пасварымся. У сваю чаргу блогер Александр Кабанаў прапаноўвае перад тым, як крытыкаваць Сергея Ціханаўскага, зачыніцца на 10 дзён у пустым пакоі і паспрабаваць уявіць, што значыць 5 гадоў у адзіночнай камеры. Падтрымаў Ціханаўскага і палітык Анатоль Лябедька. А можаце ўявіць, што ёсць тыя, на чаім календары і гадзінніку не ліпень 2025, а лета 2020. 5 гадоў, якія цалкам вырваныя з жыцця. Чалавек яшчэ і кілаграма жывой вагі не набраў, а ўжо паўтоны хейту атрымаў.